Ён высек бюсты Вашынгтона і касцюшкі для амерыканскага кангрэса, адкрыў мастацкую школу ў Філадэльфіі, сядзеў у аўстрыйскай турме ў Інсбруку і ўрэшце загінуў у баі падчас паўстання Кастуся Каліноўскага. Палатно расказвае пра паўстанца і скульптара Генрыха Дмахоўскага. Генрых Дмахоўскі нарадзіўся ў 1810 годзе ў маёнтку Забалоцця на Дзісеншчыне. Цяпер гэта Мёрзкі раён. Дмахоўскі паходзіў з заможнай сям'і. Яго бацька Міхал Дмахоўскі працаваў сакратаром адукацыйнай камісіі Віленскай навучальнай акругі. Маці Ганна памерла вельмі рана, калі хлопчыку было ўсяго 2 гады. У канцы 1820-х гадоў Дмахоўскі скончыў Віленскі універсітэт. Паводле розных крыніц ён скончыў вучобу ў 1828 ці 1830 годзе. Афіцыйна ён атрымаў юрыдычную адукацыю, але сапраўдным захапленнем маладога хлопца была скульптура. Дмахоўскі пачаў вывучаць яе там жа, у Вільні. Яго настаўнікам быў вядомы майстар Казімір Ельскі. У 1830 годзе Генрых Дмахоўскі далучыўся да паўстання супраць расійскай улады. Вядома, што ён змагаўся ў атрадзе Пяткевіча. Шмат гадоў пасля ўжо прафесійны скульптар Дмахоўскі зрабіў помнік Пяткевічу. Паўстанне скончылася паразай, таму Дмахоўскаму прыйшлося эміграваць у першы, але не апошні раз. Адразу пасля падаўлення паўстання Генрых Дмахоўскі з'ехаў у Францыю. Там ён камунікаваў з іншымі дзеячамі паўстання, разам з імі рыхтаваў новы наступ супраць царскага ўрада. Экспедыцыя Заліўскага скончылася няўдачай, але Дмахоўскі стаў крыху бліжэй да радзімы. У 1834 годзе ён насеў у Львове, тады Лемберг, пад уладай аўстрыйцаў. У Львове малады паўстанец хутка трапіў пад нагляд паліцэйскіх органаў. У адной з крыніц сцвярджаецца, што аўстрыйскія паліцэйскія даведаліся пра Дмахоўскага ў Львове ад яго ж сваяка, святара Казіміра Дмахоўскага. Казімір нібыта напісаў данос, а яшчэ дэталёва апісаў знешнасць і яго адрас. Так Дмахоўскі трапіў у аўстрыйскую турму. За кратамі ён правёў 7 гадоў. Аўстрыйскія ўлады адправілі Генрыха ў крэпасць-турму ля горада Інсбрук. Каменданта, які са спачуваннем ставіўся да арыштантаў, хутка звольнілі, а ўмовы пагоршылі. Кайданы, штодзённыя ператрусы, забарона на камунікацыю з іншымі арыштантамі, забарона на кнігі. У адным з рапартаў камендант пазначаў: ён, верагодна, цешыў сябе надзеяй на атрыманне свабоды, але, расчараваўшыся, дазваляе сабе тут, як калісьці ў Львове, недарэчныя заўвагі пра незаслужанае пакаранне. Пры гэтым ён увогуле запальчывы і злы. Іншы камендант за год да вызвалення Дмахоўскага пісаў пра яго, што зняволены разумны і валодае многімі мовамі – італьянскай, французскай, англійскай, нямецкай, рускай ды польскай. У 1841 годзе адразу пасля вызвалення Генрых з'ехаў у Францыю. У Парыжы ён пражыў 10 гадоў, дзе займаўся мастацтвам і скульптурай. У 1851 годзе Генрых Дмахоўскі пераехаў у Злучаныя Штаты Амерыкі. Там ён узяў імя Генры Сандерс і пасяліўся ў Філадэльфіі. Там жа адкрыў скульптурную школу і выканаў шэраг важных для кар'еры прац. Бюсты Тадэвуша Касцюшкі, Казіміра Пуласкага, Джорджа Вашынгтона, Томаса Джэферсона і Бенджаміна Франкліна для Кангрэса США. Амерыканскі перыяд для Дмахоўскага аказаўся самым паспяховым, але разам з гэтым змянілася яго асабістае жыццё. У Філадэльфіі Генрых пазнаёміўся з баварскай піяністкай Геленай Шаф. Яны хутка жаніліся, але сямейнае шчасце было кароткім. Першае дзіця памерла малым, а пры нараджэнні другога памерла жонка з немаўляці. Жонку і дзяцей пахавалі на могілках у Філадэльфіі. Дмахоўскі высек помнік з белага мармуру. На ім нанесеныя надпісы па-польску і па-англійску. У 1861 годзе, праз 4 гады пасля смерці жонкі, Генрых Дмахоўскі вярнуўся на радзіму. Спачатку ён жыў і працаваў у Познані, але ў хуткім часе пераехаў у важны для сябе горад, у Вільню. У Вільні ён адкрыў скульптурнае атэлье, стварыў бюсты Уладзіслава Сыракомлі, статую святога Уладзіслава і мадэль для помніка Барбары Радзівіл. Увесь час Дмахоўскі знаходзіўся пад паліцэйскім наглядам за свайго паўстанцкага мінулага. Аднак гэта не перашкодзіла скульптару ўключыцца ў падрыхтоўку да новага паўстання, якое адбылося праз некалькі гадоў пасля яго вяртання ў расійскую імперыю. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага ён становіцца паўстанцкім камісарам Дзісненскага павета. Дмахоўскі сфарміраваў баявы атрад для мёраў, з якім удзельнічаў у аперацыях супраць урадавых войск. У маі 1863 года ён паехаў набіраць дадатковыя сілы ў раён Докшыц. Разам з новабранцамі яны пайшлі на Парэчча, дзе іх напаткалі ўрадавыя войскі. Дмахоўскага забілі на месцы падчас бою.
Доўгі час пахаванне Генрыха Дмахоўскага заставалася невядомым. У сярэдзіне 2000-х падчас пашуковых работ былі знойдзены парэшткі людзей, забітых падчас паўстання. Сярод іх, забітых паўстанцаў, верагодна быў і Дмахоўскі.